У тым справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія парафіяне, слухачы нядзельнай пропаведзі. Мы хрысціяне і прыходзім у Божы храм, каб насыціць сваё сэрца, насыціць сваю душу. Бо мы шукаем волі Божай, так Багародзіца, наша Пресвятая Маці, вучыць, каб мы шукалі волі Божай, шукалі і выконвалі волю Божай. І Христос нам сёння как раз таки падказвае ў Евангелii, калі яму задалі пытанне, што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя? Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя, каб волю Божую выконваць? Езус адказвае, у тым справа Божая, каб вы верылі у таго, каго Ён паслаў. Выконваць справы Божыя, волю Божую, гэта верыць, давяраць Христу, давяраць Ягонаму Слову, давяраць Яму цалкам, вучыцца даверу Господу. Прыняць разам з Христом крыжа уласнага. Ён да гэтага нас заклікае. Хто хоча ісці за мною, няхай крыж бярэ. Адным из самых вялікіх дароў, которых нам Господь пакінуў, і ў што мы павінны паверыць усім сэрцам, а якраз такі гэта найцяжэй паверыць, што Езус дае нам сваё цела і кроў. Многія таямніцы Божыя можна неяк так лагічна сабе прыняць. Там акт стварэння Божага, адкуплення, і то таямніца крыжа, это таямніца такая, которая многіх разрушае, не могуць прыняць, як это Господь аддае свайго Сына на смерць. А прысутнасць Езуса ў Эўхарыстыі найбольшы цуд, найбольшая таямніца, у которой реально мы датыкаем кожны раз, калі мы приближаемся до алтара, калі мы принимаем тело Пана. Это не знак, это не символ, это Иисус. І нам трэба, браты і сёстры, так працаваць над сваім сэрцам, душою Бога, прасіць супрацоўнічаць з Духам Святым, каб абнаўляцца ў новым жыцці, і пазваляць Богу фармаваць наша сэрца ў веры, каб мы ўсё больш глыбей і глыбей наше адзінства з Езусам у Эўхарыстыі будавалі, каб мы прагнулі гэтага хлеба, каб мы прагнулі еднасці з Езусам у Эўхарыстыі, каб вучыліся адарацыі, пакланення, бо tu Езус жывы. І гэта ёсць праца, пра которую святы Павел сёння таксама узгадвае у другім чытанні, у пасланні да Эфесцаў, кажучы, прашу, сведчу Пану, і кажу это, сведчу у Пану, каб вы не жылі, як жывуць язычнікі, у марнасці свайго розуму. Мы, хрысціяне, мы не павінны жыць логікай гэтага свету і чалавечым проста разважаннем. Ён кажа, не гэтаму вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра Яго і вучыліся ў ім паводле праўды, каб адкінуць ранейшыя паводзіны свайго старога чалавека. Вот это праца наша, которую мы, хрысціяне, выконваем кожную нядзелю, кожны дзень нашага жыцця. Старога чалавека, што знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі. Свет жыве пажадлівасцямі матэрыяльных дабротаў, камфорту, і пажадлівасці, якія не апанаваныя, нясуць разбурэнне прыроды чалавечай і нават грамадства. Паглядзіце, што безвер'е да чаго давяло, напрыклад, у сферы сужанства. Гендерная ідэалогія разрушае традыцыйныя каштоўнасці, дзе мужчына павінен быць мужчынам, дзе жанчына павінна быць жанчынай. Пол створаны Господам. Як можна пол выбіраць сацыяльна? Але д'ябал так накруціў
вось у галовах людзей і ў сэрцах зраненых у пажадлівасці, не апанаваных сваёй прыродзе блудом альбо іншымі праблемамі, ранамі, што людзі упэўненыя ў тым, што яны могуць сабе выбраць пол. Это дэвіяцыя прыроды чалавека. 21 стагоддзе, да чаго мы дажыліся, да? Кіруючыся толькі чалавечымі прынцыпамі і розумам, да? І гардыняй сваёй. Павел кажа, стары чалавек, ён кіруецца і знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі. Уявіце сабе, каб мы, хрысціяне, не працавалі над пажадлівасці вачэй, пажадлівасці цела і гардыні, каб мы не працавалі духоўна, не спавядаліся, да? То страсці нас, этой пажадлівасці разорвали бы, мы столько глупостей ў жыцці рабілі бы, налево-направо. Не кантралировали б себе чалавек. Ну як? Павел кажа, аднаўляйце дух вашага розуму і апрануцца трэба ў новага чалавека, створанага паводле Бога, у справядлівасці, святасці і праўдзе. Хто стварае новага чалавека ўва мне? Христос. Ён новы Адам, не ты, не я. Христос новы Адам. Толькі ён здольны абнавіць прыроду чалавека. І таму Христос кажа, хлебам з'яўляе Божым, які ёсць, які зыходзіць з неба, ёсць я. Сённяшняе Евангелие. Езус кажа, сапраўды кажу вам, не Маісей даў вам хлеб з неба, але мой Айцец дае вам сапраўдны хлеб з неба. У старым запавеце мы чыталі ў першым чытанні, сёння праслухалі, да? Як Гасподь чыніў цуда, ведучы ізраільскі народ праз пустыню, як даваў ім хлеб, манну з неба, там перапёлкі ели, да? Гасподь калапаціўся, это быў толькі знак. Это быў толькі знак. І Езус кажа, сапраўдны хлеб з неба вам даў Айцец. Это Ён. Хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету. Выконваць справы Божыя – гэта верыць у тое, што Христос ёсць мой хлеб. І ў сваім духоўным жыцці рабіць усё і працаваць для таго, каб гэты хлеб мець. Іерархія каштоўнасцяў у хрысціян сучасных неправільна выстаўлена. Таму касцёл слабы духоўна. Слабы духоўна. Таму мы не бачым плады любові. Чаму? Таму што мы ўсё робім для камфортнасці жыцця. Мы многа робім для таго, щоб узбагаціцца. Мы робім для таго, щоб там атрымаць адукацыю. Многія рэчы робім у асабістым і грамадскім жыцці, але замала клапоцімся пра сэрца і душу. А Езус кажа, без мяне вы нічога не можаце зрабіць. Я ёсць хлеб жизни. Я. Ты можаш мець множество здольнасцяў. Ты можаш, як Павел апостол кажа, увесь свет пад ногі сабе здабыць. Але бяда табе, чалавек, калі ты душу сваю затраціш. Бо што аддасі замен за душу сваю? Калі слухачы, да якіх прамаўляў Езус у сённяшняй Евангеліі, пачулі вось гэтыя словы, хлеб Божы ёсць той, які зыходзіць з неба і дае жыццё свету, яны адказалі яму, яны яшчэ не зусім там да канца разумелі, што гэта ён сам. Кажуць, пане, давай нам заўсёды такі хлеб. Ого! Ого, які хлеб ты можаш даць? Дай нам гэты хлеб, дай. Браты і сёстры, Езус дае. Бярыце і ешце. Бярыце і піце цела маё і кроў маю. Ты ўяўляеш сабе, хрысціянін, які ты маеш хлеб? Нам трэба эту свядомасць пастаянна абнаўляць у сабе, прасіць, Господі, насколько вялікі дар я маю. Я прымаю Цябе ў камуніі. Не? Я спажываю цела Тваёй кроў.
Усё ісчэзне, марнасць гэтага свету, як кажуць апосталы, знікне. Застанецца только любоў. А где любоў скрыта? У Христе, у Богу. Недавно разважали ў проповеди, я казаў, что свет голодны любови, потому что Богом не насычаны. Дьявол усё робіць для того, каб мы кувыркаліся у иллюзии хлеба. Ешьте черную икру, ешьте колбаски, ешьте мороженое, ешьте все. Что только человек сегодня не придумал. Вот так уже мае яды человек, вот так мае яды. Не лічачы тых, конечно, бедных, голодных людей, якія з голаду паміраюць, але агульна чалавецтва наеўшыся. А вот любові няма. А ўсё знікне, останется толькі духовное, вечное. Не одним хлебом будзе жыць чалавек, сказал Господь, але кожным словом, што выходзіць з вуснаў Божых. Таму, браты і сёстры, працаваць над гэтым, маліць Господа об гэтым, каб у маім сэрцы, у маёй душы заўсёды была прага за хлебом Божым, за Христом эўхарыстычным, который насычае мою душу. Езус кажа, калі хто будзе прыходзіць да мяне, ніколі голодным не будзе. І ў прамым, і ў скосным значэнні. Амен.